Надзвычай спрыяльныя умовы для вядзення бізнесу пачнуць дзейнічаць у Беларусі з 1 ліпеня, калі уступіць у сілу дэкрэт прэзідэнта нумар 6 аб стымуляванні прадпрымальніцкай дзейнасці на тэрыторыі сярэдніх, малых гарадоў сельскай мясцовасці. Сёння ў брэсцкім аблвыканкаме прайшоў навучальны семінар па прымяненню палажэнняў дэкрэта. Падрабязнасці ў матэрыяле Людмілы Салдзінай. Дэкрэт нумар 6 істотна пашырае кола суб'ектаў гаспадарання, якія маюць права на льготы. Калі заходзіць з геаграфіі, то з 1 ліпеня ў асаблівым льготным рэжыме будзе працаваць уся тэрыторыя Беларусі за выключэннем 22 буйных гарадоў. На тэрыторыі нашай вобласці гэта Брэст, Баранавіч і Пінск. Карыстацца 6-м дэкрэтам змогуць камерцыйныя арганізацыі і іх структурныя падраздзяленні, індывідуальныя прадпрымальнікі. Умовы наступныя. Выпуск прадукцыі ўласнай вытворчасці на тэрыторыі сельскай мясцовасці, сярэдніх і малых гарадоў з выкарыстаннем працы людзей, якія знаходзяцца на гэтай тэрыторыі, і размяшчэннем тут жа асноўных сродкаў. Льготами можно пользоваться по налогу на прибыль, для предпринимателей по подоходному налогу с предпринимательской деятельности, по отчислениям в инновационный фонд, по отчислениям и начислению налога на недвижимость. Ну и для предпринимателей предусмотрено, кто уплачивает единый налог, предусмотрено понижение ставок 0,5%. На навучальным семінары для кіраўнікоў арганізацый, цэнтраў падтрымкі прадпрымальніцтва суб'ектаў гаспадарання размова ішла аб падатковых льготах, прадугледжаных дэкрэтам нумар 6, о парадку выкарыстання маёмасці, умовах вызвалення ад абкладання ўвазнымі мытнымі пошлінамі і о парадку выдачы сертыфікатаў прадукцыі ўласнай вытворчасці. Тут таксама ёсць пэўныя змяненні. Сейчас упрощается порядок в том плане, что допускается использование услуг сторонних организаций. Услуги сторонних организаций, которые могут использоваться, должны придавать дополнительные какие-то качества, а не определять основное свойство продукта. И стоимость этих услуг ограничена в сумме до 15% от цены конечной продукции. Канешне, пытанняў наконт прымянення палажэнняў 6-го дэкрэта нямала і належыць яшчэ вялікая навучальная работа непасрэдна з суб'ектамі гаспадарання. Таму ў планах на працягу ліпеня правесці такія семінары вучобы ва ўсіх райцэнтрах вобласці. Людміла Салдзіна, Юрый Плінда, Абласныя навіны, Брэст.